Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усіми вами. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на ахвярі Святої Мши. Вітаю так само усіх, хто лучиться з нами про онлайн-трансляцію. Апошнім часом ми означаємо урочистості, які йдуть одна услід за другою, з послання Духа Святого, урочистость Найсвятейшої Троїці, урочистості, які з'являються великими таємницями нашої віри. І сьогодні Святий Костел означає урочистость Найсвятейшого тіла і крові Ісуса Христа, Божє тіло. Сьогодні з усім Костелом дякуємо доброму Богу, який застається з нами у сакраменті Евхаристії, який приходить до нас у Святої Комунії, щоб натолити наше прагнення, щоб дати нам сили для життя, щоб дати нам сили приймати і виконувати Божую волю. Я падчас гэтай святой Мши прагну молиться ў інтэнцыі падзякі Пану Богу за 15 гадоў жыцця чайко Міраслава ў дзень яго нараджэння. Буду прасіць добрага Бога моцнага здароўя, Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай, дароў Духа Святога, асабліва ласкі моцнай веры для яго, а таксама аб усе неабходныя ласкі для яго сям'і. На пачатку гэтай святой Мши станем у праўдзе перад Богам і прызнаемся ў нашых грахах і слабасцях. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Помолимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы заусюды отчували в себе плен Твоего откупления, яки живешь и владаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читання книги Другозаконня. Мойсей сказав народу: «Пам'ятай увесь шлях, яким вел тебе Пан, Бог твой, по пустыне гэтые 40 годов, каб скарыть тебе и выпробовать, и познать, что у сердце твоим, ти будешь заховывать заповеди, ти не. И он скарыл тебе, мучил тебе голодом и кормил тебе манною, якой не ведал ты, и не ведали продки твои, каб показать тебе, что не одним хлебом живе человек, але кожным словом, якое выходит з вуснаў Пана, живе человек. Не забывай Пана Бога твоего, який вывел тебе з землі египетской, з дому неволі, який был твоим проводыром у пустыне великой и страшной, где змей ядовитый и скорпион, и земля безводная. И он сдобыл для тебя воду со скалы кременевой, кормил тебе у пустыни манною, якой не ведали продки твои». Это Слово Божие. Хвали Иерусалим, Пана, хвали Иерусалим, Пана, хвали Иерусалим, Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо Он умацовая засовы брамов Твоих, благословляйся род Тебе, сынов Твоих. Хвали Иерусалим, Пана, и Он усталевая мир на Твоих межах и насыщает Тебе отборною пшеницей, и Он посылает Слово Свое на землю, вельми хутко летит Его Слово. Хвали Иерусалим, Пана, и Он обвестил Слово Свое Якубу, постановы Своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинив, яны не ведают присудов ягоных. Хвали Иерусалим, Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, келих благословлення, який благословляєм, ці не з'являється уділом у крові Христа. Хліб, який ламаєм, ці ж не з'являється уділом у тілі Христа. Один єсть хліб, одно тіло, ми многі, бо ми усі соудельники одного хліба. Гэта Слово Божие. Живий, який зійшов
хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. У той час Jezus сказав юдеям: «Я хлеб живий, який сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві Ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ў вас прашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё – праўдзівы спажытак, а кроў мая – праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я у ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта слова Пана. Мілаваныя ў Христе Пану, браты і сёстры, вельмі часта мы задаем сабе пытанне адносна прысутнасці Бога ў нашым жыцці. Асабліва, калі сутыкаемся альбо чуем пра нейкія цярпенні, хваробы, катастрофы, розныя расчараванні, розныя крыўды, якія церпяць або церпім, як нявінныя людзі. І тады насоўваецца пытанне: дзе ва ўсім гэтым ёсць Бог? Чаму ён так чыніць? Дзе ён? Я яго не бачу. І гэтае пытанне вельмі актуальнае для сённяшняй урачыстасці. І адказ на гэтае пытанне дае сапраўды сённяшняя урачыстасць. Дзе чалавек можа адчуць, дзе чалавек можа убачыць Бога? Бог прысутнічае у найсвяцейшым сакраменце. Кожная Еўхарыстыя – гэта ахвяра. Ахвяра нявіннага Хрыста, які прыходзіць у свет, каб умацаваць нас. Падчас кожнай Еўхарыстыі, падчас кожнай святой імшы Бог прыходзіць да нас. І гэта праўда. Таму галоўнае пасланне сённяшняй урачыстасці – гэта прысутнасць Бога. І, можа, сёння, перажываючы разам з усім касцёлам урачыстасць Божага цела, варта нам яшчэ раз застанавіцца або аднавіць у сабе свядомасць, чым так сапраўды з'яўляецца для чалавека найсвяцейшая Еўхарыстыя і як яе перажываць, каб дасягнуць вечнае жыццё. Па-першае, дарагія браты і сёстры, Еўхарыстыя з'яўляецца для нас, найсвяцейшы сакрамент з'яўляецца для нас сведчаннем вялікай любові Бога да чалавека. Бог становіцца настолькі блізкім, нават прыніжае сябе, можна сказаць, заключае сябе у маленькім кавалачку хлеба, каб чалавек мог яднацца з ім. Падчас паломніцтва ў Лурд у 2008 годзе папа Бенедыкт XVI так сказаў пра найсвяцейшую Еўхарыстыю: «Святая гостыя – гэта жывы, эфектыўны сакрамент Божай прысутнасці ў яго касцёле».
Так сапраўды Езус Христус дае нам жыццё, сваё жыццё. І гэта ёсць запрашэнне, каб мы не баяліся ахвяраваць Яму сваё жыццё. Далей, дарагія браты і сёстры, кожная Еўхарыстыя кажа нам аб святой Божай прысутнасці. У Старым Запавеце прысутнасць Божая выяўлялася праз дэкалог. На дошках пісаліся Божыя запаведзі, і гэтыя табліцы былі сведчаннем запавету Бога з чалавекам. Езус Христус устанаўляе новы запавет. І знак гэтага запавету – Еўхарыстыя. Гэта не каменная таблічка, але яго найсвяцейшае, найдаражэйшае цела і кроў. Аднак аднаго толькі рытуалу мала для таго, каб чалавек пабудаваў адносіны з Богам. Нам патрэбнае сэрца. Сэрца, якое любіць. Сэрца, якое жадае размаўляць з сэрцам Бога. Нам патрэбна вялікае жаданне, каб кожны з нас заўсёды падчас кожнай святой імшы мог атрымліваць асалоду ад Божай прысутнасці, ад прыняцця святой камуніі. Пра Еўхарыстыю кажуць таксама, што гэта сэрца свету. Сэрца, якое б'ецца, дае жыццё, падтрымлівае жыццё. Сённяшняя урачыстасць, дарагія браты і сёстры, гэта запрашэнне, адрасаванае кожнаму з нас, каб адкрыць сваё жыццё, сваё сэрца на сэрца Бога. Кожны раз, калі мы прымаем святую камунію, свядома ці несвядома, Бог яднаецца з намі. І сапраўды гэта самая блізкая сувязь, якую чалавек можа мець з Богам. Кажучы, можа, прасцей, Еўхарыстыя з'яўляецца для нас ежай. Гэтаксама, як выбраны народ, які крочыў у абяцаную зямлю, карміўся маннай, якую Бог паслаў ім з неба, таксама і для нас на шляху зямнога вандравання ёсць Еўхарыстыя. Напэўна, нашае жыццё вельмі часта выглядае як пустыня, і тым больш нам патрэбная ежа, каб мы не памерлі. Нам патрэбна Еўхарыстыя. Езус сёння асаблівым чынам, але таксама падчас кожнай Еўхарыстыі кажа кожнаму галоднаму чалавеку: «Я Божы хлеб, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету». Езус хоча, каб усе мы, каб кожны чалавек, які прысутнічае на святой імшы, прымаў святую камунію, карміўся гэтай ежай, бо Езус аддаў сваё жыццё на крыжы за ўсіх людзей. Таму кожная Еўхарыстыя, дарагія браты і сёстры, гэта пастаянны заклік Езуса: «Прыйдзіце да мяне ўсе, спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Можа, больш глобальней, кажучы, што Еўхарыстыя з'яўляецца для нас крыніцай жыцця, духоўнага жыцця, крыніцай, якая адраджае нашу веру. Урачыстасць Божага цела нам вельмі добра пра гэта нагадвае. Кожны раз, калі мы сустракаемся з Езусам у найсвяцейшым сакраменце, падчас святой імшы, ці падчас адарацыі, ці падчас эўхарыстычнай працэсіі, мы маем магчымасць вызнаваць нашу веру. Але таксама маем магчымасць памаліцца і сказаць Богу: «Пане, ажыві маю веру, адрадзі маю веру». Папрасіць Езуса вылечыць і ўмацаваць нас. Дарагія браты і сёстры, напэўна, многія з нас неаднойчы трымалі ў сваіх руках звязку ключоў ад новага замка. І так падбіралі, які ключ, шукалі патрэбны ключ, каб адчыніць дзверы. Можа, хтось нават і губляў ключы. Напэўна, адчувалі вельмі шмат розных такіх паскораных думак, нерваў, перажыванняў, што не можам адчыніць дзверы. Падобным чынам, таксама ў сітуацыях, звязаных з больш новымі тэхналогіямі. Забыты пароль ад сацыяльных сетак, шмат перажыванняў, напэўна, да. Забыты пароль ад прыладаў, інтэрнэт-банкінг і гэтак далей. Вельмі шмат тады нерваў. Ёсць людзі, якія не разумеюць Еўхарыстыю.
Як гэта можа адбывацца, што вялікі Бог схаваўся ў маленькім кавалку хлеба і кроплі віна? Ёсць і такія, хто абыякава падыходзіць да гэтага. Можа, Бог там ёсць у гэтым хлебе, можа, няма. Калі будзе адпаведны час, то я пра гэта абавязкова падумаю. Ёсць і такія, хто афіцыйна вызнае веру ў сапраўдную прысутнасць жывога Бога. Аднак Эўхарыстыя не з'яўляецца для яго галоўнай, не адыгрывае галоўнай ролі ў яго жыцці. Альбо ёсць такія людзі, якія лічаць, што яны настолькі грэшныя, настолькі нявартыя, што нават не могуць маліцца перад найсвяцейшым сакраментам, а тым больш яго прымаць. Сёння ў Евангелі пачулі, як юдэі звяртаюцца да Езуса з такім пытаннем, як ён можа даць сваё цела і сваю кроў для ежы. Езус не адказвае на іх пытанне наўпрост, але звяртае іх увагу на тое, што вечнае жыццё ёсць у ім, і што пра гэты хлеб, які дае Езус, трэба думаць інакш. Бо гэта не той хлеб, які спажывалі іхнія продкі і паміралі, а гэта хлеб з нябёсаў, таму думаць пра яго трэба інакш. Можна сказаць, трэба мець ключ, каб увайсці ў адносіны з Богом. Ці цяжка знайсці гэты ключ? Ці павінны мы з вамі заплаціць за гэта галавакружную цану? Канешне, не. Сам Христус паказвае нам у Эўхарыстыі як ключ пад дзвярной ручкай, які ўжо ўстаўлены нават у замок, а на дзвярах ужо ёсць надпіс, дзе гэты ключ знаходзіцца. Проста паглядзець і адкрыць. Гэтым ключом ёсць пастава Езуса, якая дазваляе яму, усімагутнаму Богу, застацца ў нас. І таксама яшчэ раней застацца на крыжы дзеля нашага збаўлення. Гэтым ключом, дарагія браты і сёстры, ёсць пакора. Пакора, якая выцякае з любові Бога да нас. Ён прынізіўся, стаў падобны да нас, пакорна прыняў пагарду і смерць, якую мы яму нанеслі, і ўзяў нашыя грахі, усе нашыя грахі на свае плечы. І ён пакорна абмяжоўваецца маленькім кавалачкам хлеба, каб кожны з нас, грэшнікаў, тыя, хто пакаяўся і абмыўся ягонай ласкай, маглі прыняць яго і не памерці, а жыць вечна. І таму, дарагія браты і сёстры, толькі сціплы, пакорны чалавек, які ўключае не толькі розум, але і веру, можа убачыць Бога ў кавалачку хлеба. Толькі пакора, якая бачыць, што акрамя веры ў тое, што можна зрабіць, зарабіць, убачыць іншыя справы, здольная спыніць чалавека на хвіліну перад найсвяцейшым сакраментам, на хвіліну малітвы. І толькі пакора, якая выцякае з любові, можа прынізіць нас, якія ведаем усё на свеце, больш за ўсіх. Нас, якія патаптаныя грахамі, якія давяраем у сваёй грахоўнасці больш сваёй гардыні, чым Божай міласэрнасці. Гэтая пакора можа прынізіць нас, каб сустрэць вочы сціплага і любячага Бога, схаванага ў Эўхарыстыі. Вядомы з тэлебачання шэф-повар і рэстаратар Войцех Амару нядаўна прызнаў у адным са сваіх інтэрв'ю, што самая вялікая барацьба, якую чалавек вядзе самім сабою, гэта барацьба з першым галоўным грахом, з пыхай. Кажа так: заўсёды існуе спакуса паставіць сябе ў цэнтр жыцця, але такое стаўленне аказваецца фатальным. Мы павінны пачаць барацьбу з пыхай і шукаць тыя сферы жыцця, у якіх яна выяўляецца больш за ўсё. Таму што вельмі часта можа апынуцца, што мы самі сабе адпускаем грахі ад многіх рэчаў, апраўдваем сябе. Дарагія браты і сёстры, менавіта пыха і наступныя грахі, якія вынікаюць з яе, з'яўляюцца першай перашкодай у вядзенні сапраўднага эўхарыстычнага жыцця. Мы вельмі часта занадта вялікія, занадта лёгка шукаем рашэнні ў сабе, ускладваем надзею толькі ў свае ідэі,
свае памкненні, свае сілы. Настолькі глыбока вельмі часта трываем у смутку і жалю па сабе і па іншых людзях, што не бачым гэтага ключа, які аж просіцца, каб яго забралі і паклалі ў замок. Езус кажа сёння кожнаму з нас: адмоўся крыху ад сябе, таму што я адмовіўся ад усяго за цябе. Уваходзячы на вячэру са мною, ты спазнаеш маю любоў і пазнаеш мае спосабы вырашэння тваіх праблем. А нябесны хлеб зверне твае вочы на мяне і на твайго бліжняга. Дарагія браты і сёстры, кожны год, азначаючы урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Хрыста, мы ідзем, крочым ва ўрачыстай эўхарыстычнай працэсіі. У гэтым годзе ўсё змянілася з вядомых нам прычын, перажываем гэтую ўрачыстасць толькі ў касцёле. Падчас працэсіі нясецца святы хлеб, Божае цела. Чаму? Бо менавіта тут ёсць пакора. Пакора, якая дазваляе увайсці нам у самае галоўнае ў нашым жыцці – прымірэнне з самім сабой, з нашымі бліжнімі і самым пакорным і любячым Богам. Вось гэта ёсць ключ да вечнага жыцця. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго мілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб з Еўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Молімся за біскупаў і прэзбітэраў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Христус няспынна ўмацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Христом, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы з падзякай Пану Богу за 15 гадоў жыцця, у дзень нараджэння Чайко Міраслава, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні
дарах Духа Святого, моцным здароўя, апекі Маці Божай, усіх неабходных ласкаў на кожны дзень, асабліва моцнай веры для Яго і патрэбнай ласкі для Яго сям'і. Цябе просім. Молімся аб хуткім спыненні пандэміі каронавірусу, молімся аб ласцы выздараўлення для ўсіх людзей хворых, за ўсіх медыкаў, супрацоўнікаў службы аховы здароўя, каб добры Бог благаслаўляў іх у ратаванні чалавечага жыцця, а памерлым няхай дасць вечны адпачынак у небе. Цябе просім. Божа, мы дзякуем Табе за дар цела і крыві Твайго адзінароднага Сына. Учыні просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве. Праз Христа, Пана нашага. Амінь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Пане наш Боже, одари Костел Твой едностью и супокоем, знаком яких з'является гэтая ахвяра, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. Укору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сапраўдны вечны святар установіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збавлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пагасіла, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёла мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. І святый Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна, Госанна, на вершине, Госанна, Госанна, на вершине, благословенный, кто приходит
Гасанна на вершинях, Гасанна, Гасанна на вершинях, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму в єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, мы знаем Твое воскрешение и чекаем Твоего преступления. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і прастаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молімся да Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усего злого,
дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийсця Збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. З Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варта, Как каб Ты Ты войшов. вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Помолимся. Пане Езу, учини ласкаво, как мы у вечности радовались полным уделом у Божским житті, якою в сакраменте Твоего наисвятейшего тела и крови на земли нам продвящаешь, яки живешь и владаришь на веки вечные. Пане Езу, про заступництво Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека доверу, який опековался Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженага дзіцяці, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится в небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Шчыра дзякую ўсім за супольную малітву, тым, хто прысутнічае ў касцёле, таксама тым, хто лучыцца з намі праз онлайн-трансляцыю. Няхай добры Бог усім шчодра узнагародзіць за дар супольнай малітвы, а на гэты вечар прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.